Моцнае вітанне ўсім з Салігорска, сябры. На YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы сёння мы з вами станем сведкамі, спадзяюся, цікавага матча паміж футбольным клубам Салігорск і нашымі роднымі любімымі крумкачамі. Гэты матч для вас у апошні раз на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы пракаментую я, Алексей Борисевич. Ну што, сябры, досыць позні матч, напэўна, самы позні для нашай каманды ў гэтым сезоне, тым не менш цудоўнае штучнае асвятленне на стадыёне «Будаўнік» у Салігорску, дзе мы з вами знаходзімся. Дазволіць нам паглядзець гэты футбол і, спадзяюся, футбол па-сапраўднаму цікавы, з інтрыгай, якая, мусіць, все ж такі, можа быць, да апошняга не памерла, не гледзячы на вынік першага матча. Нагадаю, тыдзень таму каманды згулялі з лікам 3-0 на карысць Салігорска на стадыёне «Арцапстайкі» на Семашку ў Мінску, менавіта з такім лікам. Каманда Салігорска, якая ж 2 гады таму была чэмпіёнам Беларусі, здолела перамагчы Крумкачы. Ну што, давайте разбірацца, у якіх складах каманды гэты матч сёння распачнуць. Каманда гаспадароў, футбольны клуб Салігорск, сёння выйшла на гэты матч у наступным складзе. Нумар 16 брамнік Сергей Сянюк, 3 капітан каманды Дзяніс Дубоўскі, 4 Мікіта Коршун, 7 Мікіта Шаула, 8 Дмитрий Стыцко, 9 Виталий Ганич, 12 Егор Бородин, 13 Артем Курбачев, 17 Марк Кабенко, 20 Кирилл Цеван и 88 Александр Пузевич. Галоўны тренер команды Алексей Василевский. Крумкачы сёння ў наступным складзе распачынаюць гэты матч. Браму абараняе першы Віталь Зыгмантович, другі Даніла Гоцман, 5 капітан каманды Януш Ладудька, 8 Арсень Стариков, 10 Владислав Морозик, 13 Евген Гардейчик, 18 Алексей Баранов, 21 Коскин Миката, 23 Ростислав Серый, 77 Глеб Крыўцов и 83 Глеб Скрипник. Галоўны тренер нашей команды по традыцыі ў гэтым сезоне Владимир Фомич Бушма і бригада арбітраў, якая сёння гэты матч абслугоўвае. Гэта Владислав Чириков, Жодзіна, дапамагаюць гарадзенскія бакавыя суддзі, гэта Кирилл Некревич, Віталь Побаль і рэзервовы Яфім Калацкі, таксама Жодзіна. Інспектор сённяшняга матча Дмитрий Дигилевич. Ну што, крумкачы сёння выступаюць у белым комплекце формы, гасцявым для нашай каманды, а Салігорск, адпаведна, чорны. Ну і нагадаю, да, глядзім гэты матч на YouTube-канале Крумкачоў, таму па традыцыі пад трансляцыяй вас чакае спасылка на Donation Alerts, дзе вы можаце пакінуць нейкае ахвяраванне і дапамагчы палепшыць нашы трансляцыі ўжо ў сезоне наступным. Хаця мы з вами не губляем надзеі, што відавочна ёсць у крумкачоў шанец працягнуць свой шлях далей і, можа быць, сёння адгуляць гэтую розніцу ў 3 мячы. Гэты вельмі непрыемны гандыкап, які, будзем шчырымі, часткова і самі сабе прывезлі цягам першага матча. Таму чаму бы сёння не перагарнуць хаду гэтай гульні і паказаць па-сапраўднаму выніковую гульню і не адквітаць гэтую нястачу ў ліку. Не такі ўжо непераможны гэты Салігорск, хаця, здаецца, цягам гэтага сезона каманда з Салігорска яшчэ не прайгравала, толькі ўнічыю гуляла аднойчы, здаецца, да? Ну, мы кажам пра розыгрыш чэмпіяната, бо у кубкавых турнірах гэтая каманда саступала, а пакуль атака Крумкачоў. І што? Фіксуе парушэнне правіла арбітр, да, не атрымалася ў нашай каманды выйсці ў сваю першую асэнсаваную атаку напрыканцы другой хвіліны гэтага матча. І штрафны разгуляюць футбалісты Салігорска, якія, да, як вы бачыце, сёння ў чорным такім домашнім комплекце формы. Ужо і лагатып этой каманды красуюцца на форме, бо, памятаеце вы, можа быць, хто шчыльна сочыць за гульнямі Салігорска, яшчэ пачынала каманда сезон у форме, дзе не было лагатыпа каманды, а цяпер ужо ўсе патрэбныя атрыбуты на гэтай форме прысутнічаюць. Ну што, яшчэ адзін штрафны, вось літаральна цягам хвіліны ўжо двойчы парушаць правілы нашыя футбалісты. Яшчэ адзін штрафны, праўда, ўжо больш небяспечны, на маю ўласную думку. Бліжэй да брамы, якую сёння бароніць Віталій Зыгмантович, разгуляюць футбалісты
салігорськай каманди. І да м'яча кірується Микита Шаула, який так само, як ви пам'ятаєте, відзначився голом у першому матчі, як і Віталій Ганіч, і Артем Курбачов. Назираємо ми за подачей. Перший на м'ячі футболіст Солігорська, але запалює становище поза гульней. Боковий рефері. І лік на табло застається по-ранейшому 0-0. Тому, сябри, не спішаємося з вами отчаиваться. Все ще стартові нулі на табло запалені. Ну що, коли аналізувати склади команд у порівнянні з матчем, першим матчем на Семашкі, то варто сказати, що по дві заміни відбулося у складі і одної, і другої команди. Коли будемо казати про Солігорськ, то інший брамник, Сянюк, замінив Достанку, а Коршун, четвертий номер, сьогодні з'явився замість Артема Герасима. Таким чином, дві заміни у стартовому складі Солігорська і дві заміни у стартовому складі Крумкачова відбулося у порівнянні з першим матчем. Сергій Козека заступив своє місце Янушу Ладуцьку, а Ілля Зайцев вимушено, нагадаю, или перебор жовтих карток, заступив місце у складі Коскіна Мікату. У Зайцева 4 жовті під час уже фінального групового етапу і першого матчу отрималося. І таким чином він пропускає гульню відказ. Хоча Ілля поїхав з командою на цей матч і підтримував хлопців. До опошнього не хотів він покидати зелений газон, уже коли команда вийшла на розмінку. Все ще зі своєю командою Ілля знаходився, але тим не менш пізніше вже мусив покинути простори зеленого стадиона Будаўнік, где Крумкачи уже не перший свой матч у истории гуляют. И что, атака нашей команды правым флангом, подача. Не добирается до ее Ростислав Серый. И замітусився мяч у штрафной. И, здається, аут на користь Крумкачова у нас с вами будет. Ну что, аут, далекий укит у нас мусить. Не далекий, с ближним разгуляли Крумкачи. И хто ж володає гэтым мячом, будем назирать мы с вами. Ну что, нікуди не спяшаюцца футболісты Солігорска, увозячы гэты мяч. Ім-то, відавочна, спяшацца няма куды. 3-0, комфортная перавага па выніках першага матча дазваляе сёння гуляць перадусім ад гэтага ліку, ад гэтай моцнай перавагі. Хаця, слухайце, ну, сябры, я заўзятар Ліверпуля, і мы з вами, хто таксама скаузеры, ведаем, што 3-0 у кубкавых турнірах пасля першага матчу ні аб чым абсалютна не сведчыць. Памятаеце вы выдатны камбэк у 2019 пасля паразы на Камп Ноу 4-0. Ліверпуль здолеў адгуляцца, але Ліверпуль не Крумкачы, зразумела, але пытанне спрэчнае, хто круцей на самой справе. Я думаю, для нас з вами, для заўзятараў Крумкачоў, які глядзяць гэты матч, адказ відавочны. А пакуль не бачым нейкай канкрэтнай такой перавагі з боку адной ці іншай каманды. Редкими, досыць невострымі атакамі абменьваюцца каманды, хаця варта адзначыць, што мяч ужо ў сетцы Крумкачоў паспеў пабываць. Літаральна хвіліны дзве таму пасля падачы са штрафнога мяч у браму каманды ў белым все ж такі заляцеў, але на вялікае шчасце для нас, на вялікі жаль для салігорскіх заўзятараў, які ўжо паспелі абрадавацца, то быў афсайд, становішча па-за гульнёй, і лік па-ранейшаму застаўся 3-0. Ну што, згадваў я, што ўжо не першы матч Крумкачы гуляюць на гэтым стадыёне, трэці юбілейны. Хаця, ну, 3, конечно, шчаслівы будзем лічыць, так, не юбілейны, а шчаслівы матч. Трэці Крумкачы на гэтым стадыёне гуляюць. Пра гэта пазней, бо атака Солігорска левым флангам у нас з вами прадзіраецца скрозь нашу абарону, і ёсць каму замыкаць. Не, ўсё ж такі першы на мячы наш, здаецца, это быў Яўген Гардзейчык. Ці Глеб Скрипник, нават, скажу шчыра, трошку далёка ад поля знаходжуся я, не вельмі добра бачу нумары футбалістаў, але будзем спрабаваць разбірацца. І Марозік. Непростая сітуацыя для ўладзі, і ўсё ж такі здолеюць выйсці са свае пало. Не атрымліваецца гэта ў нашых футбалістаў. Мяч у аут выходзіць, і
Коршун, які якраз таки з'явіўся сёння ў старце, хуценька ўводзіць мяч за бакавой і ўжо Салігорск будзе распачынаць сваю пазіцыйную атаку, якіх было, будзем шчырымі, безліч тыдзень таму. Я думаю, вы згодныя са мной. Перагулялі ў тым паядынку футбалісты Салігорска нашу каманду. Хаця, калі паглядзець на статыстыку такога ўражання, што была дамінацыя адной каманды, я думаю, у вас не склалася. Калі бы на статыстыку зірнулі. Хто глядзеў матч, пераканаецца, што статыстыка зусім не паказальная, бо там досыць роўна ўсё было і па ўдарах, створ, да, але мы з вамі бачылі, наколькі больш небяспечнымі былі атакі з Салігорска, чым это ўсё канчалася. І па вялікім рахунку, па адчуваннях было, што лік мог быць і нашмат буйнейшым за 3-0. І не так шмат момантаў можна прыгадаць у нашай каманды. Памятаем мы удар Сергея Казекі, які Ігнат Дастанка парыраваў. А так, насамрэч, небагата на моманты было ў тым матчы з нашага боку. Тым не менш, не губляем мы з вамі надзеі, а пакуль абараняемся супраць Мікіты Шаулы, аўтара аднаго з галоў тым матчы. Зігмантовіч мяч забірае. Трэба, мусіць, Віталю недоўга з гэтым мячом праводзіць час, бо сапраўды час сёння гуляе не на карысць нашай каманды. Калі мы верым у феерычны камбэк нашай каманды, то трэба як мага хутчэй у гэтае супрацьстаянне вяртацца, пачаць з аднаго гола, а там як пойдзе. І на старікавыя правілы не парушаюць, менавіта такое рашэнне у галоўнага арбітра. Нагадаю, сёння это Уладзіслаў Чырікаў з Жодзіна. Таксама не блізкі шлях, хаця, не ведаю, каму бліжэй, можа быць, все ж таки нам з Мінску было дабірацца, чым яму з Жодзіна. Але спадзяюся, што ягонае прозвішча сёння будзе выключна рэдка з'яўляцца ў нашай з вамі трансляцыі. А пакуль крымкачы пераходзяць на палову суперніка, Марозік можа ўладзь выйсці на аператыўны прастор, але выціскаюць яго. І вось такім не вельмі, лагічным, як мне здаецца, апраўданым рашэннем канчаецца гэтая атака. Ці то навес, ці то удар ад Марозіка размінаецца далёка з брамай і будзе ўводзіць мяч са свае паловы, са свае штрафной. Сергей Сінюк, які сёння бароніць апошні рубеж салігорскай каманды. Старікаў. Адзін супраць траіх, можна сказаць, і так змагаўся і перамог у гэтай мікрадуэлі, захоўвае валоданне для нашай каманды. І праз Зігмантовіча будзе распачынаць гэту атаку. Крыўцоў. Будзем шчыры, можа быць, чакалі вы сёння з'яўлення Глеба недзе на вастрыні нашай атакі. Ён сябе класна паказаў у матчы супраць Полацка. Пра гэта пазней. Абараняемся мы з вамі, сябры. Не мы на поле, а наша каманда. І Зігмантовіч, які выдатны сейф на свой рахунак запісаў. І зноў жа працягваецца хвароба нашага першага матча. Самы сабе на роўным месцы прывозім небяспеку ля свае брамы. Калі гэта не выкараняць у гэтым матчы, то я не ведаю, на што можна разлічваць, бо прыгадаеце вы тыя 3 галы, два з іх дакладна былі прывезены, уласна кажучы, нашымі абаронцамі. Памятаем і памылку Сергея Казекі ў перадачы. І ўсё гэта, на вялікі жаль, згуляла не на карысць нашай каманды, а пакуль кутнік. Дзякуючы сейву Віталя Зігмантовіча, яго зарабілі футбалісты Салігорска. І абараняемся мы. Крыўцоў адпрацоўвае ў абароне. Сёння гэта ягоная профільная пазіцыя, хаця я ўжо пачынаў вам развіваць тую думку, што Крыўцова, можа быць, мы з вамі чакалі і на дыаметральна супрацьлеглым кавалку поля. Тым не менш, менавіта ў абароне ён сёння складае гэтую тройку разам з Янушам Ладуцька і Яўгенам Гардзейчыкам. Ладуцька на Скрипніка. Той далей на Марозіка. Выціскаюць яго ў броўку, але тым не менш захоўвае, хацеў сказаць я, валоданне гэтай мяча ўладзь, але тым не менш, памыляемся мы і аут на карысць Салігорска. Хуценька разгулялі яго футбалісты ў чорных футболках, але са свае паловы выйсці ўсё яшчэ не здолелі. Высокі прэсінг уключае наша каманда, і на траціне поля Салігорска пакуль працягваецца гэтая гульня. Што, сябры, у паўзе з вамі паглядзім, як там у нас завершыліся некаторыя супрацьстаянні. 1-8 ўжо некаторыя удзельнікі чвэрцьфіналу нам з вамі вядомыя, таму пра іх пагутарым у бліжэйшай паўзе. Серы добра гуляе пад прэсінгам, але зноў жа
мячом валодаем, але валодаем на сваёй палове поля. Я думаю, такое ж уражанне, як у мяне склалася і у вас па выніках першага тайма, што не хапала нейкай дынамікі, такой інерцыі менавіта, да, для атак крумкачоў, бо былі такія магчымасці, але вось менавіта дынамікі, да, у прасоўванні мяча наперад, мне здаецца, не хапала нашай камандзе. Вельмі класна ўсе патэнцыйна небяспечныя зоны перакрываў супернік, і вельмі непроста было выходзіць у атаку нашым футбалістам. Спадзяюся, сёння з гэтым будзе трошку прасцей. І ўсё ж такі гол крумкачоў мы з вами абавязкова пабачым, а я спадзяюся, і не адзін Марозік змагаецца супраць Коршуна, здаецца мне менавіта так, і ўсё ж такі мяч гэты адваёўвае, хаця быў таго шанец збегчы на рандеву з Сінюком, тым не менш гэтага не атрымалася, але працягвае наша каманда мяч захоўваць, і ўсё ж такі выпускаем яго, і Сянюк нікуды не спяшаецца, і ўсё ж такі забірае яго ў рукі. Крыўцоў зноў перавісеў свайго апанента. Ну, Глеб сапраўды адзін з самых высокіх у складзе крумкачоў, калі не памыляюся, 190 сантыметраў ягоны рост. Ёсць, да, за кошт чаго пазмагацца на другім паверсе. А з мячом зараз яшчэ адзін Глеб Скрипник, але саступае права Янушу Ладудьку увесці мяч за бакавой. Трошку незвыкла гэта бачыць, да. Звыкліся мы, што профільныя крайнія абаронцы уводы мяча з аута здзяйсняюць, але вось сёння, можа быць, і Януш будзе такім займацца. Памыляемся ў перадачы і аддаем гэтую магчымасць правесці атаку ўжо суперніку. Шаула з мячом. Левы паўфланг, ужо нават цэлы паўнавартасны фланг падключае Салігорск, і адзін супраць трох нашых абаронцаў нічога не змог зрабіць футболіст Салігорска. І зноў жа вось перахапілі мяч, і не хапае трошку дынамікі для гэтай атакі, каб трошку, так ведаць, узарваць гэты тэмп. На вялікі жаль не бачу я гэта ад нашых футбалістаў пакуль у першыя 15 хвілін матча. Спадзяваліся мы з вами на хуткі гол, яго на вялікі жаль не сталася. Ну, калі лічыць хуткім гол, які заб'юць да 15 хвіліны, то на вялікі жаль не. Ужо 16-я хвіліна стартавала, лік па-ранейшаму 0-0. Тым не менш, будзем шчырымі, што былі магчымасці і ў нас ужо прапусціць. І магчымасці гэта больш відавочныя, чым прынамсі мела наша каманда. Такіх магчымасцяў, ну, шмат не прыгадаю я. Ладудька дыяганаль наперад. На Серага, той зачапіўся, і што? Фіксуе парушэнне правілаў галоўны. Ёсць у нас жоўтая картка, першая ў матчы. І што больш важна, як мне здаецца, перспектыўны штрафны для нашай каманды. Хто да мяча падыдзе? Можа быць, няма Міраслава Тамковіча, няма ў клубе Александра Варановича. Магчыма, Сеня Старікаў будзе выконваць гэты штрафны, ці, можа быць, пабачым яшчэ некага. І Януша Ладудька я каля мяча бачу. Ну, цікава будзе паназіраць за тым, хто стане ўсё ж такі выканаўцам гэтага штрафною ў складзе нашай каманды. Такі Баранаў ля мяча. Ну што ж, цікава. Разбег ад Лёшы, і ёсць шанец дабіць мяч. Не. Першая на падборы, на вялікі жаль, не футбалісты Крумкачоў, а Салігорская каманда гэты падбор забірае і праводзіць ужо сваю атаку. Ну, атакай назваць гэта складана, бо ўсё, здаецца, кантраляваў Віталь Зыгмантовіч і не падпусціў да мяча Арцёма Курбачова. Курбачоў таксама, вы памятаеце, на вялікі жаль адзначыўся галявым ударам у першым матчы. Адкрыў, здаецца, лік на табло, і варта сказаць, што вельмі малады футбаліст Арцём, 17 гадоў яму, але ўжо паспеў адзначыцца такім, ну, цікавым дасягненнем. Пра яго, напэўна, зноў жа ў паўзе, бо атака нашай каманды, зараз падача верхам, і так, ну, цікава, да, інтрыгоўна падстаўляўся, як мне здаецца, Глеб Скрипник, калі не памыляюся я, сябры, зноў жа перапрашаю, калі трошку не дабачу, вельмі далёка знаходжуся ад поля.
Дык вось, канчаючы думку пра Курбачова, казаў я пра гэта ў першым матчы. На рахунку гэтага 17-гадовага футбаліста першы гол у гісторыі новага, я не ведаю, як казаць, адроджанага ці ўсё ж такі новага футбольнага клуба Салігорск. Вось менавіта на рахунку гэтага футбаліста Артёма Курбачова. Першы гол Салігорска ў чэмпіянатах Беларусі. Ну, як апынулася, і не апошні. Наша каманда ладзіць сваю атаку 2-3, нават сітуатыўна апынулася. Не такая вялікая перавага Салігорска была, але ўжо колькасна вяртаюцца футбалісты гэтай каманды. Тым не менш, атака працягваецца. Сеня Старікаў падбор забірае. Не губляючы, асабліва не падстрайваючыся пад гэты адскок, спрабуе стрэліць, але блакуецца гэты удар. Тым не менш, атака каманды працягваецца. І ёсць яшчэ адзін удар. Ну, ведаеце, падабаецца мне гэты адрезак у выкананні нашай каманды. Яна сапраўды на нейкім такім адрезку ў 2-3 хвіліны падпрыціснула Шахцёр. Ну, Салігорск, я думаю, не пакрыўдзіцеся вы на мяне, калі буду цягам матча блытаць, да, час ад часу называць эту каманду і партызанам, і Шахцёрам, ну і па праўдзе з Салігорскам. Парушаюць правілы нашы футбалісты, фіксуе гэта Владислав Чырікаў, яшчэ адзін стандарт. Праўда, даўно мы іх не бачылі на нашай палове. І разгуляюць яго, я так мяркую, футбалісты Салігорска. Не будзе акцэнтаванай падачы ў штрафную, хаця кропка такая, ну, цікавая, тым не менш, варыянт розыгрышу. Абіраюць футбалістаў чорны, менавіта такі колер на сёння абрала каманда Салігорска. Ён домашні, хатні, называйце як хочаце. А крумкачы сёння выступаюць у белым. І казаў я вам на пачатку сустрэчы, што ўжо трэці матч крумкачы праводзяць тут, на стадыёне «Будаўнік». Першыя два прыйшліся на часы выступлення крумкачоў у вышэйшай лізе. Было это ў сезонах 2016-2017. І варта сказаць, што з такім пераменным поспехам каманда тут выступала. У 2016-м здолела перамагчы 2-0 тут, на Будаўніку, дзякуючы галам Шыкаўкі, нагадаю, з перадачы Філа Іванова. Заўзятары, я думаю, з досведам пускаюць пад гэтыя мае словы слязінку ностальгічную. Дык вось Шыкаўка і Вячеслав Глеб у тым матчы адзначыліся галамі і здолелі здабыць перамогу тут, на Будаўніку, для нашай каманды. А ўжо у 2017-м, на вялікі жаль, каманда тут зазнала паразу з такім жа самым лікам 2-0. Такім чынам, пасля двух матчаў крумкачоў тут, на Будаўніку, поўны парітэт, адна перамога гасцявой і гаспадарчай каманды. Па 2 мячы забіты і прапушчана. Ну, будзем верыць, што сёння пабачым мы самую выніковую перамогу крумкачоў тут, на Будаўніку. Можа быць, з лікам 3-4-0, як пойдзе, хто яго ведае. Чаму б не памарыць? Футбол у нас пакуль падраўняўся ў апошнія хвіліны, чаму б і не. Старікаў не памыляецца ў гэтай сітуацыі, але вось перадачу троху безадресную выдае Януш. Да, не першы раз бачым Януша, які выконвае стандарт. Ну, вот мяч зараз за бакавой. Мусіць, за сёння больш, чым за ўсю кар'еру такіх уводаў будзе ў Януша, хаця магу памыляцца я, і абараняемся мы, і робіць гэта звышдакладна і надзейна Глеб Крыўцоў, вяртанню якога мы былі моцна рады цягам гэтага сезона. Да, і высока-высока сустракае наша каманда суперніка, і не так ужо проста выходзіць у свае атакі. Вось нават так спрашчаючы троху сваю гульню дзейнічаюць футбалісты Салігорска, а тут можна было і дагуляцца Мікіту Шаулу, калі б апынуўся на газоне. Віталій Зігмантович, лёгка і жоўтую можна было выдаць за такое неспартыўнае дзеянне. Гэтаму таксама маладому, таксама 17-гадоваму, ну ўжо 19 нават гадоў, ужо прабачце трошку памыліўся ў падліках я. Кажу я пра Мікіту Шаула, футбаліст, які выклікаўся ў зборную Беларусі ў 19, гэта пра нешта, але
все ж таки мусіць казаць нам з вами, узровень высокі у маладых футбалістаў салігорскай каманды, плюс тыя гульцы, якія раней прадстаўлялі футбольны клуб «Партызан». Я думаю, памятаеце вы фінал 2023 года, дзе сышліся Крумкачы і «Партызан», і варта сказаць, што вось з таго стартавага складу на сёння у складзе Салігорска засталося яшчэ ажно 7 гульцоў, то бок касцяк яны сапраўды складаюць, плюс футбалісты 17-18 гадоў. Выхаванцы, пазняя прагета, Улад Марозік, ну што, давай, лясні, прыкладзі сваю гармату, расчыхляе Марозік, але будзем лічыць, што прыцэльваецца Улад, ну я не ведаю. Ці то это Шахтёр, Салігорск дакладней сёння дае сёння больш гуляць нашым, ці больш некімі зараджанымі выйшлі на гэты матч футбалісты нашай каманды. Ну, больш небяспекі мы бачым цягам першага тайму, чым гэта было прынамсі тыдзень таму, як мне здаецца. Ну што, сябры, я нагадваю, па-ранейшаму глядзім гэты матч на YouTube-канале футбольнага клуба «Крумкачы». І нагадаю па традыцыі, што пад трансляцыяй вас чакае спасылка на Donation Alerts, дзе вы можаце зрабіць ахвяраванне, падтрымаць нашу каманду. Я думаю, праз лічоныя секунды з'явіцца і плашка з нашым зборам у вашым эфіры, таму, сябры, карыстайцеся магчымасцю. Ну што, і праводзім мы гэтыя хвіліны, секунды на палове суперніка, дзе Марозік з Серым, і не толькі яны, спрабуюць напружыць абарону суперніка, якая сёння, мне здаецца, выглядае ўжо не такой непраходнай, як гэта было тыдзень таму. Трэба, я думаю, як мага часцей напружваць футбалістаў чорным, і ёсць шанец, я ўпэўнены на тое, што рана ці позна пачнуць памыляцца яны. Вось як зараз, гэта, ну, сапраўды на тоненькага ўжо трымаюць гэты мяч футбалісты Салігорска, і забіраем яго пад свой кантроль. Баранаў у недадачу, як той казаў, аддае гэту перадачу, і ўжо абараняемся мыць. Зыгмантовіч стане героем гэтага эпізоду. Не даходзіць пакуль мяч да Віталя. Януш Ладуцька, як у лепшыя залатыя свае гады гуляе, і паказвае падымацца футбалісту Салігорска. Галоўны арбітр Марозік зачапіўся за гэты мяч, але няма каму аддаць перадачу на Януша Ладуцьку. І вось такім, ну, сапраўды нескладаным, да, можа быць, падумцы, але вельмі надзейным вынасам наперад Януш спрабуе распачаць атаку нашай каманды і фіксуе парушэнне правілаў з боку Марка Кабенкі, галоўны арбітр. І Крумкачы гэты мяч разгулялі, але, як вы бачыце, ўжо і не ў нашай каманды, на вялікі жаль. Застаецца гэты круглы снаряд. Абараняемся мы да апошняга. І што? Паказвае, што кутнік мусяць выканаць футбалісты Салігорска, хаця не згодны з гэтым абаронцы нашай каманды. Тым не менш, пабачым кутніку ў выкананні футбалістаў у чорным. І, сябры, з'явілася, да, у нас у трансляцыі плашка са зборам на новую камеру. Таму, сябры, далучайцеся, падтрымлівайце, ахвяруйце лішні рубель 2, 5, 10. Я вас ні ў якім разе не абмяжоўваю, каб у матчах наступных, у матчах чвэрцьфіналу, калі мы туды трапім, ці ў матчах наступнага сезона яшчэ лепшую карцінку мы вам выдавалі. Зыгмантовіч першы на мячы, і хуценька, імкліва на Расціслава Серага уводзіць гэты мяч. І што, Серы змагаецца з Сенюком, але той все ж таки першы на мячы. Ну, чаму б і не? Чаму б такім чынам не спрашчаць сёння гульню? Я думаю, шмат хто з вас чытаў каментары пасля мінулага матча, як і я, і пісалі вы пра тое, што, можа быць, варта спрашчаць гэты футбол, часам збівацца на такія навесы ў штрафную, адраджаць туды і Крыўцова, і Хадневіча. Ну, паглядзім, як яно будзе, але вось тое, што дакладна не праз кароткую перадачу, а такімі далёкімі вынасамі мяча не цураюцца карыстацца футбалісты Крумкачоў. Пра гэта мы з вами можам казаць дакладна. І зноў Марозік першы на мячы. Пойдзе ў обыгрыш, ці паспрабуе падзяліцца мячом з партнёрам.
Падзяліўся, дык падзяліўся, але недакладна робіць гэта ўладзь, на вялікі жаль для нас з вамі. Ну, тым не менш, падходаў сёння, здаецца, ўжо больш, чым цягам першага матча, а вось яшчэ адно парушэнне правілаў з боку нашай каманды. Я думаю, пакуль яна перамагае па гэтым паказчыку, але мы з вамі пад канец перапынка статыстыку атрымаем, паглядзім. Абавязкова ў трансляцыі абмяркуем. Я думаю, сёння па статыстыцы крумкачы выглядаюць яшчэ больш прышпільна і цікава, чым тыдзень таму. І пакуль на 29-й хвіліне у нас лік па-ранейшаму з вамі застаецца 0-0. Быў у нас і першы данат у трансляцыі. Пішце вы, што трэба забіваць. Сапраўды, ну, як з такім не пагадзіцца, такі, ну, я думаю, трэба забіваць не адзін, а троечку, чацвёрачку. І тады прям усё ў парадку будзе, ну, пры ўмове, што не прапусцім мы. А пакуль якраз такі вось абарончымі дзеяннямі занята наша каманда, бо Салігорск усім складам, акрамя Сінюка, перайшоў на палову поля нашай каманды і спрабуе напрушыць абарончыя редуты нашай каманды ўжо салігорская дружына. І без парушэння правілаў адбіраюць мяч нашыя, абаранаў наперад, але вось памыляецца з перадачы, але фіксуе парушэнне правілаў галоўны, і валоданне гэтае мы захаваем. Сябры, не ведаю, наколькі добра чутно, працую сёння праз гарнітуру, чутно вам сектар падтрымкі нашай каманды, але так ёсць адчуванне, што вельмі гучна на стадыёне, прычым добрая акустыка, яна стварае такі па-сапраўднаму футбольны антураж. І заўзятараў сёння, скажу так шчыра, шмат, ну, калькулятара не маю, часу падлічыць таксама, ну, але некалькі сотняў дакладна, можа, якую і там 1000 налічыць галоўны арбітр, інспектар сённяшняга матчу. Паглядзім з вамі потым у пратаколе. Ужо не ў эфіры, на вялікі жаль, это зробім. Але пераправерыце, наколькі добра я ацаніў колькасць заўзятара, пакуль ладуцька на свае палове поля, перапасоўку з партнёрамі зладжу. І Гардзейчык. Вось так, наперад. Вельмі неардынарна, але досыць дакладна выконвае гэту перадачу Яўген, але за мяч все ж таки не атрымалася зачапіцца, і Салігорск адказвае далёкім вынасам на наш. Шаула разабраўся адзін супраць дваіх на Пузевіча. І што, абаронімся мы. І без парушэння правілаў гэта робім, але ставіць пенальці на роўным месцы галоўны арбітр. Ну, сябры, давайце я перагляджу таксама гэты момант на трансляцыі. Цікава мне паглядзець яго будзе з вамі. Ну, вельмі тэатральна падаў гулец Салігорска, і ёсць шанец у гэтай каманды выйсці наперад. Дубоўскі гэта быў, калі не памыляюся я, трэці нумар, хаця складана было мне пабачыць, тым не менш, ну, вельмі тэатральна, я думаю, Станіслаўскі дакладна б ацаніў гэтае падзенне, і паглядзім мы з вамі, чым жа скончыцца гэты пенальці. Віталь Зігмантовіч, ці выйдзе ён героем у гэтым моманце. 1-0 Салігорск лік адкрывае, і Віталь Ганіч гэта робіць. 1-0 на 32-й хвіліне матча выходзіць наперад салігорская каманда пасля досыць, ну, цікавага. Падзяліцца ў каментарамі пенальці. Выходзіць наперад салігорская дружына, ну, што ёсць. Вось так, вось Віталь Ганіч у 6 сваіх матчах мінулых супраць Крумкачоў не забіваў ніводнага разу, а за 2 матчы гэтага плэй-офф забіў ужо двойчы ў браму нашай каманды. Ну што, задача для каманды робіцца яшчэ больш складанай. Цяпер 4 мячы трэба забіваць. Ну,
Як мінімум двушечку, я думаю, треба у першому таймі, і ще 2 голи у другім, і цілком задача виглядає реалістично для нашої команди, сябри. Ну, не подумайте, що не верю я у наших футболістів, чому б ні, різне у футболі буває, часу ще до холери, 60 хвилин, я думаю, нам ще цей матч назирати, але для цього треба ще надійно згуляти для своєї брами, от зараз супроти Ганіча змагаємося, але Ганіч якраз таки м'яч гэты вельмі добра ад суперніка, ад наших футболістаў бароніць. 32-гадовы футболіст, такі шмат пагуляў у першай лізе і за Смаргонь, і Воршу, Баранович, Петрикаўскі Шахцёр. Всё гэта ягоны паслужны спіс, а таксама паспеў у Вышцы згуляць і за Шахцёр мясцовы, і трошку за Слуцк пагуляў. А сезон 23-24 правёў у складзе Партызана. І таксама гуляў супраць Крумкачоў у фінале сезона 23. Баронімся мы і выносім мяч за межы свае штрафной, але на вялікі жаль падбор застаецца за супернікам. І другі тэмп у гэтай атакі. Дубоўскі прабіваў, але трапіў роўна ў тое месца, дзе знаходзіўся Зыгмантович. І капітан не здолеў падвоіць лік на табло, пакуль ён па-ранейшаму 1-0. А я зазірну тым часам у чат трансляцыі, пагляджу, што ў нас там адбываецца. Да, пыталі вы, чаму няма Зайцева, атрымалі на гэта адказ, што сапраўды перабор жоўтых у Іллі, хаця ён тут сёння з камандаю. Жаданняў гульцоў шмат, пішаце вы, ну, так і ёсць, гэта было відавочна, я чуў, як хлопцы настройваліся на гэты матч. Яны дакладна выходзілі не з запушчанымі галовамі, а з надзеяй перагарнуць гэты матч. І, як вы бачыце, сёння, ну, дакладна маюць такі настрой нашы 11 футбалістаў старта. І піша ў каментарах, што ігрок Салігорска явна нырнуў. І ў мяне такое ўражанне, але ну вельмі далёка знаходзіўся я ад эпізода. Можа быць, у вас будзе час у перапынку, і ў мяне паглядзім гэты момант яшчэ больш падрабязна, а пакуль Марозік на мячы. Дакладней, не Марозік, гэта быў не так важна, сябры. І на вялікі жаль не выціснулі максімум, і ўжо спрабуе Салігорск выйсці са свае траціны і паспяхова з гэтай задачай спраўляецца, толькі трошку не такім чынам, якім я чакаў, а выбівае мяч за кошт адскока за лінію свае брамы. Салігорск, і ўжо Сянюк будзе ўводзіць мяч, ну, нікуды не спяшаючыся, але тым не менш і відавочна не зацягваючы гэты час. Сергей Сянюк, які сёння замяніў Ігната Дастанку на апошнім рубяжы свае каманды. З Ігнатам, я так разумею, все добра, ён сёння на лаве запасных. Гэты 31-гадовы футбаліст, які таксама ў 23-м годзе супраць Крумкачоў у фінале гуляў. Праўда, на лаве запасных тады знаходзіўся, у гульню тую не ўступіў, тым не менш. Марозік змагаецца адзін супраць дваіх і мае шанец. І што, можа быць, тут суддзя пакажа пенальці? Момант плюс-мінус такі самы, як быў у нашай штрафной. Я трошку не разумею, як трактаваць гэты эпізод, да, сябры, калі ў тым мы ставім пенальці, а ў гэтым не. Ну ладно, я сапраўды вельмі далёка ад моманта знаходжуся, на вялікі жаль, сёння. Але трэба аказаць дапамогу нашаму футбалісту, і з'яўляецца на поле Олег Давідович. Ён і дырэктар Крумкачоў, ён сёння выконвае абавязкі доктара нашай каманды. А на газоне ўладзь Марозік, які мог стаць героем гэтага эпізоду, і пра нешта размаўляе якраз такі Сергей Сянюк са сваімі футбалістамі, абмяркоўваць мусіць мінулы момант. І будзем спадзявацца, што з Марозікам будзе ўсё добра, здолее ён працягнуць гэты матч. А калі не, то не вельмі небагатая лава запасных у нашай камандзе. На вялікі жаль, няма сёння ні Далідовіча, ні Давуда Арыбгаджыева.
Зато ёсць там Мирослав Тамкович, номер 4, Алексей Ходневич, 9, Пантелей Иваненко, 24, Артем Воронкович, 44 и 89 Александр Ясевич. Падымаецца з газона Марозік, але так трошку кульгаючы гэты газон пакідае, і я так спадзяюся, што ў бліжэйшай паўзе, нават не ў паўзе, калі атрымае дазвол ад галоўнага, ў гэтую гульню вернецца. У нас тым часам на гадзінніку 38-я хвіліна стартавала, дакладней ўжо да свайго лагічнага заканчэння падыходзіць, і лік па-ранейшаму 1-0 на карысць Салігорска. Нагадаю вам, што Віталій Ганіч адзначыўся голам з пенальці, ну, вельмі спрэчным пенальці, як на маю ўласную думку, але не я сёння са свістком, я сёння з мікрафонам на трыбунах стадыёна. Будаўнік з вялікай асалодай назіраю за гэтым матчам, бо нашмат больш падабаецца мне змест сённяшняй гульні, чым тое, што мы назіралі тыдзень таму, бо, ну, скажу шчыра, да, троху безнадзейна выглядала ў той сустрэчы наша каманда, не даю ноткі негатыву, проста канстатую хутчэй за ўсё тое, што і вы таксама назіралі, а вось сёння каманда больш зараджаны, больш зматываванай выглядае, і вось, можа быць, гэтага настрою, у тым ліку, гэтага такого імпульса, такога вось сапраўднага шчырага жадання перамагаць не хапіла тыдзень таму. Сапраўды вы пабачылі, што не такі страшны той Салігорск, да? Як, можа быць, яго малявалі. Зразумела, каманда амаль усе матчы у другой лізе перамагала, але тым не менш бывала і на тоненькага здабывала свае перамогі. Марозік змагаецца, на серага аддае, навес штрафную. І што, Старыкаў падбор забярэ? І што, няма тут парушэння правіл, разводзіць рукі-бокі. Сябры, я такімі тэмпамі на другі тайм мікрафон пакіну вам, і будзеце без мяне глядзець, бо пайду падтрымліваць каманду, бо нешта незразумела ўжо для мяне ладзіць зноў Владзіслаў Чырікаў. Здалося мне, што было парушэнне правілаў на Сені Старыкаве. Падымаецца Сеня з газона, і здолее ён працягнуць гэты матч, як працягвае гэты матч і Владзіслаў Марозік. Сваю пазіцыю злева ў групе нашай атакі ён ужо заняў і прэсінгуе супернікаў. Хацеў сказаць, змушаючы тых памыліцца, але пакуль беспамылкова выходзяць са свае траціны поля салігорскія футбалісты, але і тут вось здараецца недакладная перадача, тым не менш быў шанец забраць пад кантроль Салігорска, але ўжо з мячом наша каманда. Вось трошку зараз, здаецца, завазіўся з мячом Марозік, як мне здалося, можна было хутчэй з ім развітвацца, і Салігорск ужо не цураецца выносіць мяч. І што, будзе Ганіч першым на мячы? Не. Першым быў Яўген Гардзейчык. Ну і звярніце ўвагу, да, на то, як ужо сёння высока сустракае суперніка наша каманда. Здаецца, гэта бракавала тыдзень таму. Хаця, канешне, Салігорск, мне здаецца, мусіць быць лепш фізічна падрыхтаваны, бо зноў жа разважаў тыдзень таму пра тое, што Салігорск гэта, ну, прафесійная каманда, будзем шчырымі, якая трэніруецца штодня. Трошку больш гэта за колькасць трэніровак у Крумкачоў, хаця і наша каманда, у адрозненне ад таго ж Трактара, да, ўсё ж такі трэніруецца. 3-4, я скажу шчыра, не падкажу вам колькі разоў на тыдзень. Але ўсё ж такі гэта менш, чым Салігорск, які кожны дзень ладзіць трэніроўкі. І відавочна за кошт гэтага можа пахваліцца добрай фізічнай падрыхтоўкай, якая ў любы момант матча можа сказацца, асабліва, я так разумею, у другім тайме вельмі лёгка можа сказацца гэтая перавага ў падрыхтоўцы. Зноў Марозік на газоне. Яшчэ адна жоўтая у нас з вамі.
А тим часом 43-я хвилина у нас стартавала, то бок 2,5 назіраць нам яшчэ ў першым тайме. І будзем праз хвілінку-другую лавіць Яфіма Калацкага з табло, каб даведацца, колькі ж будзе працягвацца першы тайм, а пакуль спрабуюць разгуляць гэты стандарт крумкачы. Старыкаў ля мяча і пакуль не можа Сеня вызначыцца з тым, што ўсё ж такі яму рабіць, бо разабралі ўсіх футбалістаў. І вось так, наперад. Именно такую опцию абраў Сеня, але грамотно гуляе абаронца салігорскай каманды, і Сергей Сянюк будзе ўводзіць мяч са свае. Штрафной. Зноў жа мусіць далёкім стрэлам, што гэта ў нас скончыцца з вами. Кароткія розыгрышы. Менавіта такі варыянт не тое, каб часта выбіраў Шахцёр Салігорскі ў першы матч, і я думаю, нечастая опцыя гэта будзе сёння. А пакуль Зыгмантовіч наперад кіруе гэты мяч. Старыкаў на Гардзейчыка. Ёсць шанец на адну з апошніх атак у гэтым тайме. Даўно мы не бачылі вастрыні ля брамы Сенюка. Трэба дадаць нам трошку гэтых пякельных нотак у апошняй хвіліны першага тайму. Крыўцоў на свайго цёзку, на Глеба Скрипніка, але той мяч не адваяваў у гэтай дуэлі. Тым не менш, вымушаем мы суперніка выносіць мяч за бакавую. Хто? Старик? Ой, Скрипнік, да, мусіць ён будзе ўводзіць мяч, ці саступіць гэта права Янушу. Якраз такі Януша робіць адресатам. Цікава разабраліся на гэтым участку поля нашыя футбалісты. Яшчэ адзін аут зарабілі, але аут гэта не... Аут гэта і далёка ад брамы суперніка, таму пакуль не так небяспечна, як нам з вами б хацелася, хаця спадабалася мне каманда ў першы, так хвілін 35 гэтага тайму, апошні хвілін 10 трошачку падпрыціхла ля брамы салігорскай каманды. Тым не менш, спадзяемся, што яшчэ адну, другую атаку здолеюць правесці нашыя футбалісты на палове суперніка ў гэтыя першыя 45 хвілін першага тайма. А пакуль баронімся мы супраць Курбачова. І на газоне Коршун, але працягваецца матч. Не фіксуе парушэння правілаў галоўны і ўжо ў паўзе пайшоў справіцца пра тое, як сябе адчувае Мікіта Коршун. Будем спадзявацца, што здолее ён працягнуць гэты матч. Это Мікіта Шаула быў, не Коршун. Сёмы, а не 4-й нумар. Выбачаюся ў чарговы раз за сёння, сябры, але сам абраў гэты шлях каментаваць футбол са стадыёна, а не з цёплай кватэры. Удалённа, папіваючы гарбатку ці нейкі іншы напой. Але тым не менш упэўнены, што прабачыце вы мне гэта. Можа быць, у маю гарнітуру і перадаю вам трошку атмасферу стадыёна ў Салігорску, якая па-сапраўднаму футбольная адчуваецца. Тыя секунды, пакуль крумкачы бароняцца, ўсё ніяк не могуць разрадзіць абстаноўку. І вось ёсць шанец, Марозік. Ягонай не зусім дакладнай перадачай канчаецца гэты першы тайм. Не было ў нас анічога дададзена да першага тайму. І Владислав Чирикаў сігналізуе пра тым, што 45 хвілін першыя скончаны, і каманды сыходзяць на перапынак, каб правесці яшчэ 45 хвілін, якія ж канчаткова вызначаць тое, хто сёння выйдзе пераможцам з гэтай дуэлі. Нагадаю, Віталій Ганіч з пенальці адкрыў ліку ў гэты матч, і это пакуль 1 гол. 1-0 па выніках першага тайму. Давайте адпачнем, сябры.
Ну што, сябры, вяртаемся на другі тайм матча Салігорск-Крумкачы. Сёння з вами мы на стадыёне Будаўнік у горадзе Салігорску, дзе пасля першага тайму наша каманда церпіць паразу з лікам 1-0 на 31-й хвіліне. Віталь Ганіч з пенальці адкрыў лік у гэты матчы, а гэты матч для вас апошні раз на YouTube-канале Крумкачоў. Сёння каментую я, Алексей Барысевич. Сябры, паглядзелі мы ў перапынку усёй нашай здымачнай брыгады момант з пенальці, скажу вам больш, нават інспектор гэтай сустрэчы падышоў да нас, папрасіў паказаць тую сітуацыю на 31-й хвіліне. Ну, праўда, як так вельмі этычна зрабіў, вынік свайго прагляду ён нам не паведаміў, хоць я моцна і прасіў, але, ну, напэўна, гэта больш прафесійна сапраўды прыхаваць пры сабе сваё меркаванне, а потым ужо адлюстраваць яго пры падвядзенні вынікаў працы судзейскай брыгады сёння. Але скажу шчыра, ну, вельмі на тонка пенальці, вельмі добра Курбачоў у гэтым моманце, Арцём Курбачоў маляваў гэтае падзенне, сам абшлагбаўмы нашых футбалістаў вельмі ўдала. Ён іх знайшоў гэты кантакт і апусціўся на газон, па выніку чаго і зарабіў пенальці, які быў удала рэалізаваны. Віталём Ганічам. І такім чынам лік стаў 1-0, 4-0 па выніку двух сустрэч. Ну што, распачынаем другі тайм і будзем з вами разбірацца, у якіх складах каманды на гэты другі тайм выйшлі. У нашым складзе, я думаю, вы звярнулі ўжо ўвагу. З'явіўся Міраслаў Тамковіч. Каго ён замянім, з вами таксама паспрабуем разабрацца. Разобім гэта пазней, бо атака нашай каманды Баранаў не знаходзіць, на вялікі жаль, галаву партнёра па камандзе і, бляцеўшы ўсіх, забіраюць гэты мяч пад кантроль футбаліст Салігорска. Але ненадоўга. Давайте, падводзячы вынік першага тайму, з вами адзначым, што нашмат лепш, я думаю, вы згодныя са мной, выглядала каманда у параўнанні з першым паядынкам. Нашмат больш упарта, агрэсіўна дзейнічала на палове суперніка і зараз займела магчымасць для таго, каб са стандарту адквітаць все ж такі адзін мяч і, можа быць, вярнуцца ў гэтую сустрэчу. Баранаў ратуе мяч Лёша і будзе шанец на тое, каб яшчэ, да, пад мае словы Коски наміката, вы бачыце, наколькі неўдала з гэтым мячом абышоўся і ўжо сам гатовы дапамагчы футбалістам Салігорска хутчэй вярнуць яго ў гульню. Такім чынам Тамковіч на полі з'явіўся. Каго ён замяніў? Я пакуль, шчыра кажучы, не заўважаю, буду правяраць усіх. Калі што, падказвайце мне ў каментарях пад трансляцыі. І што, без парушэння правілаў абыходзяцца тут нашы футбалісты. Ёсць шанец на контратаку, галоўны імпульс гэты-то не губляць. Коски, справа ёсць Марозік на блізкай да нас з вами броўцы. Уладзіўся футболка ўжо не белага колеру, да, у якім сёння выступаюць Крумкачы, а ўжо сапраўдна не казямельна, а шахцёрска такого крацінага колеру. Калі можна так сказаць, кратовага нават. І яшчэ адна падача ад Коски, чый будзе падбор за сенем. Праўда, не атрымалася ў яго адразу падпрацаваць мяч сабе пад удар. Але тым не менш другім ужо такім тэмпам, да, развіваецца наша атака. Ужо і левы фланг падключаюць нашы футбалісты. Шкада, што няма сёння Зайцева на полі. Ілля, нагадаю, гэты матч прапускае за перабор ад жоўтых картак. І, сябры, дзячу вас за яшчэ адзін донат. Пішаце вы, просіце дакладней мяне. Кажаце, ідзі, каментатар, правер зрок арбітра. Ну, хацелася б зрабіць гэта мне, а пакуль сочым за тым, як каманда абараняецца. Колькасна мы ўжо вярнуліся, але вось
Все ж таки до удара дайшло ў гэтай сітуацыі. Здаецца, Дмітрий Стыцко ў гэтай сітуацыі прабіваў, але размінуўся мяч са створам нашай бравы і Зыгмантович будзе яго уводзіць у гульню. Да, неўдала робіць гэта Віталь, на вялікі жаль, і мусім зноў абараняцца у простай сітуацыі. Памыляемся мы. Хацелася пабачыць ўсё той жа націск, той жа характар, які мы бачылі ад каманды ў першым тайме. Мы, здаецца, яго і назіраем, але вось такія невымушаныя памылкі у вельмі простых сітуацыях, такія, кажучы тэніснай мовай unforced errors, да, яны, ну, ні ў якім разе не спрыяюць тому, каб футбол каманды выглядаў цэльным такім, да. А вось гэта мне падабаецца. Высокі такі актыўны прэсінг, вельмі шчыльны, які мы сітуатыўна назіраем у выкананні нашай каманды. Вось такіх момантаў хацелася б як мага больш назіраць, а зараз кутнік. Пабачым ля нашай брамы, кіруюцца туды вялікай колькасці футбалісты Салігорска, і ўжо адабараняцца трэба нашым футбалістам. Давайте падвядзем яшчэ вынік першага тайма, паглядзім, якая ж статыстыка ў нас была па выніку першага тайма. Я думаю, бачылі вы яе ў перапынку, тым не менш агучу для тых, хто не бачыў. 3-4 на карысць нашай каманды было па ўдарах, 2-3 саступілі па ўдарах створ, 2 кутнікі было ў Салігорска, гэта ўжо трэці, калі не памыляюся я. Па парушэннях все ж таки 8-6 было на нашу карысць, і 2 жоўтыя карткі было ў Салігорска супраць адной нашай. Падбор за Салігорскам, ёсць шанец стрэліць, карыстаюцца ім салігорскія футбалісты, але серыя вось гэтай такой мітусні на подступах да нашай штрафной канчаецца яшчэ адным ударам, але гэтым разам ударам ужо недакладным. І Зыгмантовічу ў гульню ступаць не прыйшлося. На вялікае шчасце для нас з вамі, хаця памятаем, што цягам першага тайму Віталю даводзілася некалькі часу уступіць у гульню, і рабіў ён гэта пераважна надзейна, хаця мяч і паспеў пабываць двойчы ў ягонай браме, адзін раз пенальці, а да таго быў момант, калі у офсайдзе апынуліся футбалісты Салігорска, тым не менш мяч у нашу браму заляцеў. Ну што, падбор за кім? Сеня Старікаў перахапіў мяч у гэтай сітуацыі, прыклаўся да мяча здалёк, але не пацэліў у браму суперніка, і добра, што ёсць болбой, не трэба нам сёння доўга чакаць вяртання мяча ў гульню, хаця зноў жа відавочна, што Сергей Сенько доўга з гэтым мячом, дакладней спяшацца развітвацца з гэтым мячом ён дакладна не будзе. І трошку неўласцівая для салігорскай каманды, такі кароткі розыгрыш абралі яны. Тым не менш эфектыўным гэта дзеянне апылося, на свае паловы яны выйшлі, але атрымалася забраць мяч пад кантролю нашай камандзе, і ўжо праз Гардзейчыка падключае той Гоцмана, які адваяваў гэты мяч у гэтай дуэлі, але на вялікі жаль выпусціў яго за лінію брамы, і трэба вяртацца Данілу. Калі толькі не абраў Владзіміра Вошма нейкі такі варыянт таго, што Гоцман будзе гуляць вышэй у атацы, больш актыўна дапамагаць сваім партнёрам. Я думаю, можа быць, і такая была установка, бо, ну, аб'ектыўна губляць няма чаго. Якая розніца, саступім там 0-10 ці паспрабуем пазмагацца і нешта зачапіць у гэтай сустрэчы. Я думаю, ні вы, ні я не былі б супраць пабачыць такое відовішча на YouTube-канале Крумкачоў, дзе гэты матч сёння з вамі назіраем. Чат-трансляцыя, як заўжды, адкрыты для вашых меркаванняў, эмоцый, парадаў, ацэнкі судзейскай працы. Усё гэта мы радыя пабачыць, а пакуль Курбачоў робіць перадачу, але 2-13 нумары сышліся на подступах да нашай штрафной, і кутнікам усё канчаецца. Гардзейчык. Ад Гардзейчыка вылетае мяч за лінію брамы, і незразумела пакуль хто, бо ніхто не кіруецца туды да вугла поля, каб все ж таки выканаць стандарт. Ужо 4-й кутнік для салігорскай каманды. 2 за ўвесь тайм і 2 ўжо за першыя 8 хвілін здолелі выканаць футбалісты Салігорска. Ну, я думаю, прыкладна да заўтра дабярэцца да кутніка футбалісту ў чорным, каб выканаць падачу. Ці, можа быць, зладзіць нейкі арыгінальны розыгрыш, чаму бы не. Не, ўсё ж такі верхам ідзе гэтая падача. Зыгмантович выходзіць на гэты мяч і забіраем мы мяч у гэтай сітуацыі. Ёсць шанец правесці контратаку. Гоцман там высока апынуўся, але няма ў яго падтрымкі такой, да.
І мусіць у вельмі простай сітуацыі, да, аддае мяч без барацьбы суперніку. Ну, складана гэта патлумачыць неяк лагічна. Вельмі крыўдна ў такія сітуацыі, бо просто на роўным месцы аддаем мяч суперніку, які ўжо ў сваю чаргу будзе ладзіць. Ну, я не магу это ўжо контратакай называць дакладна, гэта ўжо пазіцыйнага кшталту атака намячаецца ў Салігорскай. Галоўнае вось не памыляцца з такімі сярэднімі перадачамі, і атрымліваецца гэта пакуль у салігорскай каманды. Пузевіч направа. І вось, як кажуць, любезнасцю на любезнасць адказваюць футбалісты ў чорным. Таксама невымушана ў простай сітуацыі аддаюць мяч. І аут разгулялі крумкачы. Пад прэсінгам нашай абаронцы, тым не менш не памыляецца Старікаў. І Крыўцоў. Далей налева. Паказвае Гоцман, падымае рукі, што ён вольны, адзін на правым флангу. Так было, так і ёсць. Але да яго ніхто не збіраецца гэты мяч даводзіць. Цікава мне, конечно, сёння, ці чуеце вы нашу гарнітуру, тое, як гучна падтрымлівае сваю каманду сектар заўзятараў, які таксама ў досыць вялікай колькасці адправіўся на гэты выезд. Справа Гоцман чакае мяча, ну і яшчэ адна недакладная ад Гоцмана, яшчэ адна памылка. Да колькі ж можна? І з парушэння правілаў змагаецца ён супраць Дмітрія Стыцко і атрымлівае за гэта жоўтую картку наш футбаліст. І падраўняўся лік па жоўтых, здаецца, 2-2, калі не памыляюся я. Калі сябры сядзіце і лічыце статыстыку разам з намі, то на здароўе падказвайце, калі памыляемся мы, а пакуль сам пацярпелы разгуляе гэты стандарт на сваёй палове, але, ну, зноў жа, не гледзячы на халоднае надвор'е, ніхто не цураецца пастаяць на гэтым марозіку. Лёгкі каламбур такі атрымаўся, да. Кажучы, пра марозіка можна падумаць і пра гульца нашай каманды, Уладзіслава, ад якога мы сёння таксама чакаем выніковых дзеянняў. Гэты сезон ён, на вялікі жаль, правёў ніжэй сваёй мінулай формы, якую паказаў ён у мінулым сезоне. Там у яго было 12 галевых удараў за ўвесь чэмпіянат, а ў гэтым сезоне, здаецца, 4 мячы на рахунку марозіка, трошку менш, чым мы з вамі маглі чакаць ад Уладзя. І яшчэ адзін кутнік пабачым мы з вамі. На 57-й хвіліне матча. Неяк шмат белых футбалістаў у белай форме у нашай штрафной, і не так шмат чорных. Шахцёр мусіць ужо і не імкнецца забіваць другі. І супраць Тамковіча жорстка гуляюць, але тым не менш у рамках правілаў робіць гэта Курбачоў. Выпускае мяч за бакавую. Адзін з найлепшых бамбардзіраў гэтай каманды. Нагадаю, найлепшым у плане статыстыкі галявой быў Віталь Ганіч. У чэмпіянаце на ягоным рахунку ажно 18 галявых удараў было. Але не ён адзін такі небяспечны ў складзе Салігорска, як мы з вамі перакіналіся, і ад Шаулы атрымалі, да, і ад якраз такі Курбачова. Нагул, калі казаць пра іншых бамбардзіраў, акрамя Ганіча, вось Караткевіч, Курбачоў, на іх рахунку было 11 мячоў у чэмпіянаце, у Куцэнкі 8, Быстрова 7. Але няма іх сёння на полі. А вось Ганіч з Курбачовым працягваюць тэрарызаваць абарону нашай каманды і сёння. Ну што, не памыляюцца пры выхадзе са свае паловы футбаліст Салігорска і працягваюць у такім вельмі павольным тэмпе развіваць гэты матч. Хаця хацелася пабачыць трошку больш высокіх хуткасцяў, да, як ад адной, так і ад другой каманды. Гэта цікавей было б і нам з вамі назіраць. І, здаецца, па такой больш імклівай гульні
Маглі б з'яўляцца магчымасці ў Крумкачова, так павольна ўсё развіваецца гэты матч без пэўнай вастрыні з боку і адной і другой каманды. Даўно не бачылі мы такіх момантаў, як мне здаецца. І ў абарону мусіць вяртацца наша каманда. Падача. І зноў Гоцман, ну я не ведаю, не ўвайшоў другі тайм Даніла, зноў жа не самай складанай сітуацыі, аддае мяч суперніку, і добра, што падстрахавалі партнёры ўсё ж такі. Да, не шансуе, дык не шансуе. У галаву Старікава трапляе партнёр. Спадзяёмся, ўсё добра будзе з Сенем і спыняе гэты матч. Галоўны арбітр, давайте нагадаю, хто гэты матч абслугоўвае. У нас Владзіслаў Чырікаў, Жодзіна сёння галоўны, Кірыл Някрэвіч, Віталь Побаль з Гародні, ягоныя памочнікі. Чацвёрты арбітр Яфім Калацкі і інспектор Дмітрий Дзігілевіч. Яшчэ адзін кутнік, да, ўжо даўно пераўзышлі статыстыку першага тайма футбалісты Салігорска. Ужо трэця ці чацвёртая нават падача з кутніка. І атрымалася ад абараняцца. І вось такую опцыю далёка наперад адразу абірае наша каманда. Тамковіч на Марозіка, той на Тамковіча. Таго без парушэння правілаў дзейнічаюць. А вось зараз парушаюць правілы, і, можа быць, жоўценькую можна выдаць все ж такі Мікіту Шаулу. Не. І Сеня рукі ў бокі разводзіць, заклікаючы партнёраў все ж такі даваць яму варыянты для вяртання мяча ў гэты матч. Ну што, 61-я хвіліна у нас у гэты матч. Неўзабаве, я мяркую, будуць пэўныя замены ў складзе Крумкачоў. І у Салігорска яшчэ больш опцый для ўзмацнення свайго складу баранаў. Не атрымаецца ў Лёшы прайсці саперніка. Да, ад Лёшы хацелася б, канечне, больш упэўненай гульні бачыць як у першым матчы, так і ў матчы другім, але чамусьці ёсць пытанні па ягонай гульні і па дзеяннях ягоных партнёраў, відавочна і ў мяне, і ў вас з вамі. Тым не менш упэўнены, што футбалісты выкладаюцца на максімум. І гэтак жа самае, як і мы з вамі, хочуць прайсці далей, але для гэтага трэба хаця б размачыць Сергея Сенюка, які пакуль таксама, як і Ігнат Дастанка, застаецца сухім. Гоцман, яшчэ адзін шанец у таго, каб запісаць на свой рахунак асіст, але ж не. Выносяць мяч футбаліст Салігорска, Гардзейчыку трэба не памыліцца. Так і ёсць. Зігмантовіч налева, на Януша. Між тым, вось калі казаць пра тых футбалістаў, якія спадабаліся ў першым тайме, дык я думаю, пагодзіцеся вы са мной, што Януш вельмі добра выглядаў цягам першага тайма. Баранаў, ёсць шанец здалёк стрэліць у Лёшы на Гоцмана, і не чакаў гэтага Даніла, і вось у сітуацыі, якая пахла такім смажаным ля брамы Сергея Сенюка, канчаецца прыкладна нічым. Быццам бы некае паразуменне ў такіх сітуацыях адсутнічае ў нашых футбалістаў. Шкада. Што так, тым не менш, ёсць яшчэ адзін падыход, і яшчэ адзін падыход, які не канчаецца небяспекай ля брамы Сенюка. А зараз ужо абаронімся мы, праўда, колькасная перавага на нашым баку. Тым не менш, не значыць гэта, што трэба расслабляцца нашым футбалістам. Шахцёр можа браць не колькасцю, а якасцю, мы гэтым пераканаліся. Ужо ў першым матчы зрабіць толькі мінімальную памылку, як Салігорск будзе здольны ёю скарыстацца. Дубоўскі. Коршун. Выціснулі на сваю палову, на палову суперніка Салігорск нашыя футбалісты. Тым не менш здолелі разабрацца ў гэтай сітуацыі, і ўжо на нашай траціне гульня развіваецца. Ну, развіваецца гэта я, канешне, гучна сказаў, але тым не менш.
Валодання, прынамсі, застаецца за салігорскай камандай, якая, ну, нікуды не спяшаецца. І што, можа быць, да, чытаю гэтую перадачу Зігмантовіч і праз Крыўцова на Гардзейчыка. І зноў жа, вось, вельмі інертна выглядаюць нашы футбалісты пры пераходзе ў атаку. Тое самае, што мы назіралі ў першым матчы. Трошку лепш сітуацыя з гэтым выглядала ў тайме першым гэтай сустрэчы, але вось штосьці на 64-й хвіліне трошку пагоршыла ў гэтым кампаненце ў нашай каманды. Тым не менш намагаюцца высока выходзіць на суперніка. Той жа Коскі набег ўжо за другі тайм мусіць больш, чым за ўвесь сезон. Кіламетража пакрыў. Але безвыніковым гэты прэсінг ад Коскі застаецца. Гардзейчык на Гоцмана. Той знаходзіць Коскі, мягкая скідка, але безадрасная. Што, можа быць, ёсць шанец падлавіць у Тамковіча? Але разбіраюцца з гэтым прэсінгам салігорскія футбалісты. І становішча па-за гульнёй фіксуе галоўны ў гэтай сітуацыі. Я думаю, памятаеце, вы ў першым тайме, да, неаднаразова запальваў ён афсайд аднойчы. Такі афсайд уратаваў нас ад першага ўзяцця брамы. Так лік мог і да пенальці ад Ганіча стаць ужо 1-0 на карысць салігорскай каманды, але пашансавала нам у той сітуацыі, а зараз сваю сітуацыю, сваю галявую сітуацыю спрабуюць стварыць крумкачы на палове суперніка, але звярнулі вы ўвагу, што быццам бы больш матываваным, больш зараджаным Салігорск выйшаў на другі тайм. Ну, мы меркавалі, зноў жа, абмеркоўваючы першы тайм, што не на сваім узроўні салігорская каманда правяла першы тайм, і, можа быць, вось пасля пэўных размоваў з боку трэнерскага штаба салігорскай каманды пабачым мы плён, і сапраўды сталі больш актыўна дзейнічаць футбалісты Салігорска, і гэта адчуваецца ў другім тайме, а пакуль кутнік зарабіла наша каманда і рыхтуецца замена ў складзе салігорскай каманды. Замена в команде футбольного клуба «Союз». Вместо игрока номер 12 Егора Бородина на поле выходит игрок номер 15 Павел Стецков. Да, два Стецкова у нас уже на поле. Дмитрий и Павел. Вы чули, я думаю, обвестку диктора по стадионе. Егор Бородин, 12 номер, заступил свое место на поле Павлу Стецко. А мы кутник от Крумкачов назираем. Пригожая подача Сеня, не меньше пригожий вынос, але подбор застается за Стариковым. И фалит Сеня без желтой картки в этой ситуации. И да, гучно робіцца на трибунах, незадаволеныя заўзятары, але здаецца відавочным, што Старыкаў у гэтай сітуацыі правілу сапраўды парушаў. Я, канешне, заўжды падтрымаю сваю каманду, але калі бачыш нешта відавочнае, з гэтым спрачацца не даводзіцца. Тамковіч сваю гармату расчахліў, але заблакаваны быў ягоны удар. Ёсць шанец у Старыкава, той прыгожа элегантна гуляе на Баранова. Але абараняецца Дубоўскі дакладна і надзейна. І аут. Вот уключылася наша каманда апошнюю хвіліну-дзве. І мне застаецца толькі марыць па тое, каб гэтыя імпульсы былі скарыстаныя, каб гэта не былі ўспышкі, а каб гэта паўнавартасная навала нашай каманды. Коскі цягнуўся да гэтага мяча, але не хапіла, можа быць, лічоных сантыметраў, ну ці дзесяткаў сантыметраў Коскі, каб да мяча дабрацца. Ну што, працягвае Салігорск
свою атаку. Аут. Готовы выканаць Дмитрий Стыцко. Ён уже на поле не один такі Стыцко. Замену хвіліну-дзве таму мы з вами назіралі. І цяпер яшчэ і Павел Стыцко на поле з'явіўся. Скажу шчыра, не вельмі добрыя браты, не браты яны. 10 гадоў розніцы у Павла і Дмітрія. Калі ёсць тут заўзятары з Салігорска, то калі ласка, падкажыце, бо цікава даведацца нешта новае і мне. Хаця не ведаю, калі ў наступны раз не давядзецца каментаваць беларускі футбол, тым не менш веды лішнімі не бываюць. Ну што, яшчэ адзін кутнік. Скажу шчыра, вельмі шкада, што ў другім тайме шмат такіх пауз, калі салігорскія футбалісты нікуды не спяшаюцца, вельмі запавольваюць гэты матч. І ён не так прывабны, я ўпэўнены, для нейтральнага заўзятара выглядае. Хацелася б нам увесь час назіраць мяч у гульні. І гэтаму зараз актыўна спрыяе наш Віталь Загматовіч, які вельмі хутка ўводзіць мяч наперад на Марозіка. І не памыляюцца салігорскія футбалісты, выходзяць з-пад гэтага прэсінга ад нашага 10-го нумара. Тым не менш, з траціны поля свае выйсці пакуль не здолелі яны. І вось такі далёкі ўвод мяча. Гоцман скідвае на Януша. А тут ужо Старікаў памыляецца і парушэнне правілаў фіксуе арбітр. І будзе ў нас яшчэ адна замена. Ужо ў складзе Крумкачоў. Ну што, Коскін Міката поле пакінуў, нумар 21. Алексей Хадневіч на поле выйшаў. Ёсць у Алексея Дмітрыча, і гэта я не пра сябе, а пра Хадневіча, 20 хвілін мінімум, каб паказаць сябе. Да, і Коскі атрымаў свае воклічы ад заўзятараў, воклічы падтрымкі, падзячую ім сваімі апладысментамі. Хто яго ведае, можа быць, апошні матч Коскі мы з вами назіралі ў складзе Крумкачоў, бо пакуль тым, што ў чвэрцьфінале пабачым мы Крумкачы, на вялікі жаль не пахне, як бы мне не хацелася, тым не менш, да, 4-0 па выніку двух сустрэч пакуль не на карысць нашай каманды. Ну что, зазирнул я в комментарии под трансляцией, гляжу, пишите вы, что не на своем месте Крумкачи играют, вот и проигрывают. Из-за судейских ошибок выиграли Мёры, а теперь беда. Второй сухой матч. В любом случае, все молодцы, все достойные ребята. Спасибо за сезон. Но лічыце вы, что место Мёра у плей-офф заняли Крумкачи? Не буду спрачаться, я с вами, кожны мае права на сваё ўласнае меркаванне. Я, прынамсі, рады бачыць тут Крумкачы. Добра, што сезон для нас працягнуўся. Пабачылі мы каманду ў фінальным этапе. І вось у гэтым супрацьстаянні супраць Салігорска Гоцман. Я не ведаю, шкада, што няма ў нас такой супер прасунутай статыстыкі. Да? Цікава было паглядзець статыстыку перадачу Данілы. Баюся уявіць, якія працэнты мы б там пабачылі, бо я чамусьці, засяроджваю увагу толькі на недакладных перадачах ад Гоцмана, і таму здаецца мне, што кепска ў яго з гэтым паказнікам, тым не менш. Хадневіч зноў на Гоцмана. Ну што, Даніла, абвергні, не абвяргае маю статыстыку Даніла, і яшчэ адну недакладную перадачу запісвае на свой рахунак. Ну як можна тут на нешта спадзявацца, калі у не самых складаных сітуацыях аддае мяч суперніку Барану. І ў Лёшы не атрымліваецца. А тут прылятае Гоцману, трэба яму вяртацца ў гульню, ці ўсё добра з Данілам. Ну, здаецца, матч ён працягвае. Крыўцоў на Баранова. Марозік. Не даходзіць ягоная перадача да партнёра, на вялікі жаль, хаця магло быць, вы разумееце, небяспечна.
І Ганіч з Крыўцовым змагаюцца, і што? У мужчынскай, сапраўднай мужчынскай барацьбе саступае Ганіч Крыўцову, той па праве незадаволены, але фіксуе парушэнне правілаў наш сённяшні галоўны. Владислав Чириков, не Чичиков, да, не той з мёртвых душаў. А самое, што не на ёсць жодзіна Владислав Чириков, па дзеяннях якога у мяне былі пытанні ў першым тайме, як канкрэтна пра момант з пенальці кажу. Шкада, што не пабачым мы пратакол інспектара, да, заключэння па дзеяннях бригады арбітраў на сёння, бо цікава, як ён ацаніў момант з пенальці, ці палічыў рашэнне Владислава Чирикова памылковым, ці ўсё ж такі падтрымаў яго, бо скажу шчыра, ну, не хапае мне кампетэнцыі, каб ацаніць той момант, быццам бы і шлагбаум Матковскі, і Гардзейчык там памагаў, але тым не менш Курбачоў вельмі тэатральна ў той сітуацыі падставіўся. У нас яшчэ адна замена ў складзе. Гэтым разам Крумкачоў, я так бачу, Гоцман поле пакіне. Замена в команде Владимир Крумкачев. На поле вышел игрок номер 89 Александр Алексеевич. Ну што, Гоцман саступае сваё месца на поле Александру Ясевічу. Калі казаць пра тактычны малюнак, то Ясевіч гэта, канешне, футбаліст групы атакі, але можа быць і на пазіцыю Гоцмана ён выйдзе, а не вышэй у атаку. Паназіраем мы за гэтым, а пакуль Ясевіч якраз такі трошку ніжэй апускаецца, каб, ну, як адзін з самых нізкіх футбалістаў на поле, падстрахаваць патэнцыйны адскок, каб сцерагчы Курбачова, калі той паспрабуе збегчы ў контратаку, а пакуль стандарт нашай каманды ля брамы Салігорска. І Хадневіч прабіваў ў гэтай сітуацыі. Чалавек, які добра знаёмы з салігорскім футболам. Справа ў тым, што і за петрыкаўскі Шахцёр адгуляў сезон Алексей Хадневіч. І я думаю, чулі вы навіну, што ў трэнерскі штаб салігорскага Шахцёра на пачатку сезону 2025 увайшоў Алексей Дмітрыч, але што было з Шахцёрам пасля, вы добра ведаеце. З Шахцёрам адбылося банкрутства, якое не так даўно было афіцыйна пацверджана, да. Бюракратычныя працэдуры адбыліся і прызналі банкрутам футбольны клуб Салігорск. Юра Собу дакладней. І Хадневіч такім чынам у трэнерскі штаб па выніку ўжо нашай каманды ўвайшоў у якасці трэнера, які час ад часу яшчэ і выходзіў на поле, як і сёння. І вельмі вынікова гэта рабіў, бо ажно 17 галоў настраляў ён у рэгулярным чэмпіянаце, стаўшы найлепшым бамбардзірам нашай каманды, пры гэтым не правёўшы больш за ўсіх хвілін на гэтым поле, да, рэгулярна выходзілі на замену на 20, на 30 хвілін і паспяваў класці і хітрыкі, і дублі у браму суперніка, але то былі Інформ, Туркспор. Я, конечно, не кажу, да, не хочу обесценивать голевые дзеянні Алексея Дмитрича, але все ж таки рангам ніжэй гэтыя каманды, і яшчэ адна памылка ў перадачы. Ну, я просто баюся, сябры, не палянуйцеся, хто пераглядзець матч і палічыць працэнт дакладных перадач ад нашых футбалістаў. Ён сёння на надзвычай нізкім узроўні, асабліва ў другім тайме. Быццам бы маем выхады мы на палову суперніка, быццам бы і падпрыціснулі яго там, але самы аддаем мяч суперніку ў сітуацыях, якія таго не вымагаюць. Хаця лёгка мне казаць, што не вымагаюць этой сітуацыі памылкі, але на абвастрэнне гэтай перадачы ідуць. Тым не менш, хацелася большай дакладнасці. І яшчэ адно парушэнне правілаў на карысць ужо нашай каманды, фіксуе галоўны. Спяшаюцца нашы футбалісты, гэта бачна. Бо ёсць такія памылкі, да, якія якраз такі прадыктаваны тым, што спрабуюць паскорыць ход гэтага матча. Тамковіч. Міраслав, конечно, мне падабаецца, выйшаўшы ў другім тайме, і удар мы ад яго пабачылі, і зараз класна разабраўся. Марозік, трошку марозіць Сулацік, мне здалося, да, Гардзейчык уже быў гатовы сам цягнуць гэты мяч, але Марозік забірае яго пад кантроль.
не пакрыўдзяцца на мяне персанальныя заўзятары Владзя Марозіка. Часам бываюць пэўныя не зусім зразумелыя мне дзеянні ў ягоным выкананні. Все кантраляваў в этой сітуацыі Віталій Зігмантович. Калі б пайшоў мяч па браме, упэўнены я, што забраў бы ён гэты мяч. Ну, ці прынамсі перавёў на Кутнік, а так Кутнік пабачым, і з вами, мусіць, зачапіў некага мяч у гэтай сітуацыі. І ўжо пяты, магу памыляцца я, Кутнік Салігорска ў другім тайме мы з вами пабачым на 79-й хвіліне, трошку больш за 10 хвілін другого тайма нам з вами засталося назіраць у гэтым матчы. 4-0 па-ранейшаму па выніку двух сустрэч перамагаюць футбалісты Салігорска. Мы, канешне, разумелі, што салігорская каманда падыходзіць у статусе фаварыта да гэтага супрацьстаяння, але чакалі ад нашай каманды больш такого шчыльнага, змагання, я кажу пра лік на табло, а так пакуль у сухую прайграем гэтае супрацьстаянне, тым не менш працягваем змагацца да апошняй хвіліны сустрэчы, бо, я думаю, хочуць падзячыць сваіх заўзятараў нашыя футбалісты, хаця б адным голам адзначыўшыся у гэтым супрацьстаянні. Што, замены адбываюцца ў салігорскай каманды. Ось так хвілінку добрую у нас і занялі гэтыя замены. Цікава будзе потым паназіраць, колькі ж дадасць, але ну вось хаця б за гэтую замену хвілінку можна было ўжо смела накідваць галоўнаму арбітру Владиславу Чирикаву. Замена в команде футбольный клуб Солигорск. На поле вышли игроки номер 19 Илья Валетко и номер 23 Илья Петрович. Ну што, наш стары добры знаёмы Ілля Петрович, нумар 23 на поле з'явіўся разам з сваім цёзкам Іллём Валеткам. А Петровича, да, я думаю, не секрет для вас, для тых, хто шчыльна сочыць за крумкачамі. Памятаеце вы гэтага футбаліста па выступленнях у першай палове сезона 2023 за нашу каманду. Правда, тады Ілля вельмі мала, здаецца, 2 матчы у складзе нашай каманды правёў на пазіцыі крайняга абаронцы, наколькі памятаю я па сваіх уражаннях. А другую палову ўжо праводзіў у складзе салігорскага партызана і правёў яе настолькі ўдала, што яшчэ і голам паспеў адзначыцца ў фінальным для нашай каманды матчы на стадыёне Дынамо Юні. Ён адкрыў лік у сустрэчы супраць Шахцёра, але памятаеце вы той момант, не святкаваў ён гэты гол. З павагай паставіўся да каманды, якая прытуліла яго на першую палову сезона 2023, але пасля ўжо ў складзе салігорскага партызана і цяпер футбольнага клуба Салігорск адзначаецца сваімі галявымі дзеяннямі Ілля Петрович. І што, Старікаў не забірае мяч пад свой кантроль, і ўжо салігорская атака, жоўтая ў гэтай сітуацыі відавочна будзе на рахунку Алексея Баранова. Жоўтая, якая, ну, ўжо як бы ні на што аб'ектыўна і не ўплывае. Ці ўсё ж такі верыце вы, сябры, у нейкі стамбульскі такі суд? Зразумеюць мяне заўзятары Ліверпуля, калі за 6 хвілін 3 галы здолелі правесці футбалісты Ліверпуля ў браму Мілана. Можа быць нешта падобнае, ну толькі трэба не 3, а 4 нашай камандзе. Ну, правда, і гуляць тут хвілін 7 плюс дададзены час, то бок на 4 галы яшчэ як бы часу маецца дастаткова. Іншая справа, верым мы з вами ў нашу каманду настолькі, ці ўсё ж такі застаемся ў пэўнай ступені рэалістамі?
Ну что, в часе трансляции бачу. Ничего новенького у нас. А не, есть нечто новенькое. Чисто субъективное мнение. Весь сезон играли против 90% соперников ниже уровнем. Сейчас встретилась команда равная по уровню и уже сложно. Очень много простых ошибок, из-за которых и есть счет 0-4. Позиционно не получается играть против соперника равного или чуть сильнее. Нужно тренировать игру на контратаках. Быстрых игроков хватает, но почему-то их нет. Наперед Крумкачи, пишете вы. Ну и ширины скамейки не хватает. Ну, ширині, да, може бути і хапає далі, конкретно в гэтым матчі відавочна. Бракуе футболістаў, толькі 6 опцый, да, адна з якіх брамнік, ну, гэта зусім слаба для матча 1/8, матча, у якім яшчэ дакладна можна было пазмагацца за перамогу. Замена в команде Крумкачи. На поле вышли игроки номер 4 Мирослав Тамкович и номер 44 Артем и номер 24 Пантелей Иваненко. Да, у нас Пантелей Иваненко и Артем Воронкович на полі з'явіліся. Дае магчымасць усім праявіць сябе Владимир Бушма. І вось Пантелей Иваненко зараз і мог сябе праявіць. Па правым флангу ён такую добрую электрычку, не тую сінюю, да, якая курсіруе по Беларусі, а такі сапраўдны штадлер спрабаваў включыць і паказаць Пантелей, але на вялікі жаль. Яму сябе ў поўнай меры праявіць не дазволілі абаронцы Салігорска, тым не менш выглядала так прыгожа, дынамічна, але, на жаль, не вынікова. І 86-я хвіліна у нас у матчы стартавала ўжо, ну зусім. Зусім мала нам назіраць гэтую сустрэчу. 5 хвілін асноўнага часу, плюс нешта, што будзе дададзена, як вы памятаеце, за першага тайму нічога, абсалютна ніводнай хвілінкі не дадаў. Галоўны. Ясевіч з Гардзейчыкам. Падсупакоілася, як мне здаецца, ўжо і наша каманда разумее, што 4 мячы адквітаць, ну, гэта вельмі непростая задача ў гэтых абставінах пры той гульні, якую паказвае каманда, пры тым складзе, які маецца ў распараджэнні, які зараз на полі. Тым не менш, мы верым, хочам пабачыць хоць адзін гол ад нашай каманды. Ясевіч, ну што, кутнік, можа быць, заробіць, так і ёсць. Сам жа, можа быць, і пойдзе яго выконваць, хаця Алексея можна было і ў штрафную адправіць, вы памятаеце, які акрабатычны піруэт, да, выканаў ён у матчы супраць Друці ў першым туры фінальнага этапу, выратаўшы для нашай каманды нічыю. Баранаў быў першым на мячы, але ну зусім не атрымаўся удар у Алексея, хаця цягам сезона мы бачылі ад яго галы галавою. Да, подказывать мне, что Ясевич Александр, может быть, не тым именем я Сашу назвал, тым не менш, ну, спадзяюся, не пакрыўдзіцеся вы на мяне, персанальныя заўзятары, гэтага медыа-футбаліста, які пад фінальную частку узмацніў склад Крумкачоў, пра гэта можна казаць, все ж таки адзін вельмі важны бал для нашай каманды ён дакладна выратаваў, а не было б той нічыёй, можа быць, і не было плэй-оф у нашай каманды. Хоць і плэй-оф гэта не такое працяглае апынулася, як мы б з вами хацелі. Звыкліся бачыць каманду ў самых высокіх стадыях плэй-оф. В сезонах 22-23, памятаеце, каманда дабіралася да фінальных матчаў. У мінулым сезоне таксама на стадыі 1/8 фінала скончылі мы сваё змаганне за перамогу ў другой лізе, але там нас чакалі яшчэ матчы за 5-8 месцы. Памятаеце, вы перамаглі Колас па суме 2 сустрэч з лікам 5-0, але саступілі дублёрам Гомеля з лікам 1-3, калі не памыляюся я. Здаецца, хітрык Мікіты Некрасава, які зараз выдатна паказвае сябе ў першай лізе. І гэта хітрык гэта футбаліста прынёс перамогу і 5-й радок дублёрам Гомеля, а мы тады занялі 6-ю пазіцыю. А ў гэтым сезоне застанемся вось так
команда, яка вилетіла у 1/8. Да, в минулому сезоні отримується на стадії чвертьфіналу вилетіла наша команда. Все ж таки на одну стадію вище. Баранов адзмагаўся, мяч гэты адабраў на Ясевіча, той на Варанковіча, але недакладная перадача, яшчэ адна. Нічога новага. Ні ў якім разе не з'едліва я кажу гэта, але на вялікі жаль проста канстатую вось такі факт сёння, што вельмі шмат перадач вертыкальных наперад апынуліся неадакладнымі з боку нашых футбалістаў. А вось і Варанковіч паслізнуўся, ці то шыпы не тыя падабраў, да, хаця я не думаю, што вялікі выбар у Арцёма, тым не менш. Не ўтрымаў раўнавагу і Тамковіч, якога я хваліў цягам другого тайму, таксама не самай складанай сітуацыі, аддае мяч суперніку і яшчэ мусім адабараняцца ў гэтай сітуацыі на 90-й ужо хвіліне матча. Літаральна некалькі хвілін. Я думаю, 20 секунд побачым мы, колькі ж хвілін яшчэ гэтаму матчу працягвацца. Я думаю, хвілінкі 2-3 павінен дадаць. В прынцыпе, рэфері, хвіліны, які ўжо мала што вырашыць, напэўна, але тым не менш, гэта апошнія хвіліны Крумкачова ў гэтым сезоне, бо згодна з рэгламентам не будзе ў нас матчу ні за 5-е, 10-е, ні за 150-е месцы. 3 хвіліны сапраўды з вамі нам яшчэ назіраць гэты матч, і гэтыя рэзервовыя хвіліны ўжо стартавалі. І пад акампанемент чых жа атак яны пройдуць. Пытанне добрае. Я пачуў, што 2 сказаў, а я 3 пабачыў. Вось сябры, настолькі да мне сёння складана часам нешта не дабачваю я. Тым не менш, добра, мы з вамі, здаецца, сёння паразмаўлялі пра футбол і не толькі. І Хадневіч, і ён сёння вырашыў далучыцца да клуба тых, хто адзначаецца недакладнымі перадачамі ў складзе нашай каманды. І ўжо збіраюцца каля броўкі поля заўзятары салігорскай каманды, каб падтрымаць сваіх. Атрымаць, напэўна, такія, таксама, я так мяркую, традыцыйныя пяцюні ад гульцоў свае каманды, выказаць ім падзяку. Салігорскі, як мы з вамі бачым, крочыць далей у чвэрцьфінал, і была магчымасць у нашай каманды зараз зачапіцца за 1 гол і ўсё ж такі размачыць Сінюка. На газоне Хадневіч. Ёсць пэўны дыскамфорт у Алексея, але ўздымаецца ён з газона. Мусіць ўсё ж такі дагуляе гэтыя апошнія хвіліны. Хацелася б верыць нам з вамі і будзем верыць, што ўсё добра са здароўем. Будзем у 38-гадовага ветэрана нашай каманды. А мне хацелася б адзначыць заўзятараў Крумкачова, якія разумеюць так, што каманда гэты матч не перагарне ўжо. Але тым не менш да апошняга падтрымліваюць, кайфуюць свае апошнія хвіліны, секунды ў гэтым сезоне, калі яны могуць падтрымаць сваю каманду, бо ўжо доўгімі восеньскімі зімовымі вечарамі прыйдзецца ім абыходзіцца без гэтай раскошы. І ўжо, я думаю, у лютым месяцы, калі каманда пачне праводзіць, я мяркую, традыцыйныя таварыскія матчы, вось тады заўзятары ўжо з вялікім задаваленнем вернуцца на газоны беларускіх стадыёнаў, дзе гэта не было, каб падтрымаць сваю каманду. Ну што, стандарт Салігорска, нешта спрабуюць яшчэ выціснуць, паспрабуюць, я ўпэўнены, выціснуць з гэтай атакі салігорскія футбалісты. Чаму б не адзначыцца голам напрыканцы сустрэчы, не парадаваць сваіх заўзятараў, але з гэтым не згодная наша каманда, якая ў сваю чаргу магла паспрабаваць правесці сваю атаку, тым не менш гэта не атрымалася. Дае фінальны свісток галоўны арбітр сённяшняга матча Уладзіслаў Чырікаў Жодзіна і фіксуе такім чынам дамашнюю перамогу з салігорскай каманды.
з лікам 1-0. Нагадаю, у першому таймі Віталій Ганіч з лікам 1, адзначився з пенальті і таким чином зафіксував, як опинулося канчатковий лік у гэтым матчі. Чуеце вы традыцыйныя крылы ад заўзятараў нашай каманды, якія у вялікай колькасці даехалі сюды ў Салігорск, пераадолелі гэты няпросты шлях, каб падтрымаць каманду. Як апынулася апошні матч 4-0 па выніку 2 матчаў, менавіта з такой перавагай канчаецца гэты матч, які для вас у апошні раз ля мікрафона на YouTube-канале Крумкачоў каментаваў я, Алексей Барысевич. Дзякуй шчыры крумкачам за такую магчымасць цягам 4 сезонаў каментаваць матчы гэтай выдатнай каманды, а мы з вами пачуемся, пабачымся абавязкова на YouTube-канале нашай каманды ўжо ў наступным сезоне. Дзякуй, што глядзелі гэты футбол са мной, сябры, да пабачэння.